запяешь. Прывітанне, сябры, зноў у эфіры кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». І з вами, як заўжды, Іван Іванович Кірчук. Сяржук Марков. Так. Ну, Іван Іванович адразу, напэўна, захоча сказаць, пра што мы будзем сёння размаўляць. А я скажу потым, што будзем гатаваць. Ну, я падумаў, што мы даволі шмат розных тэмаў бралі, але вось праз усё праходзіць тэма магіі, чараўніцтва, таму што тое... Амаль кожную нашу сустрэчу. Таму што тое, што ты робіш, гэта зноў нейкія чары, якія адбываюцца з ежай. Тут зноў нешта такое. Але былі чараўнікі, былі знахары, былі кудары, барашбіты і гэтак далей. Што гэта былі за людзі? Ці ёсць яны сёння? Давайте поговорим. Ну, поговорим. Але спачатку распавяду, што мы будзем сёння гатаваць. Гатаваць мы будзем сёння ялавічыну з гарохам і з таматамі. І пакуль усё гэта будзе тушыцца ў нас, яшчэ прыгатуем, ну мы ж без хлеба не можам, так? Таму зробім буцерброды з прыпёкам, такія сапраўдныя сялянскія. Для перадачы «Еш, пакуль не запяеш» мы ўсё набываем у краме «Віцебскія прадукты». Бо тут прадстаўлены ўсе вытворчыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Шукайце на паліцах гандлёвую марку «Віцебскі экапрадукт» і атрымлівайце асалоду ад нашых мясцовых натуральных прадуктаў. Дарэчы, гандлёвая надбаўка на гэтую марку у віцебскіх прадуктаў усяго 5%. Пакуль Іван Іванович ужо ўзяў нейкую дудку ў рукі, я буду наразаць ялавічыну. Ну і трошкі скажу. Да, на кавалачкі. Ну, распавядайце. Ну, давай некалькі гукаў. Я пачаў з таго, што чараўнікамі лічыліся і музыкі таксама. Мы яшчэ дойдзем да тых знахараў і варажбітаў, але бачыш, па-першае, яны заўсёды вандравалі. У іх былі вельмі дзіўныя музычныя эксперыменты, якія сёння таксама тут знаходзяцца. Ну, у вас тут, як заўжды, і Афрыка, і Беларусь, і Валдай. Гэта як божыя вешчуны, гэта як тыя прарокі, якія прыходзілі з вёсачкі ў вёску. А калі мы возьмем пастухоў, дык гэта даволі проста магія, таму што яны маглі размаўляць з тымі жывёламі, якія іх пасілі. Яны ведалі расліны. Ну, а з кім ім яшчэ размаўляць там у полі? Не, але ж трэба разумець, ты таксама можаш у зоапарку падысці да слона, нешта сказаць, а ці зразумее цябе слон, ці жыраф. А тут атрымлівалася, што яны маглі лекаваць і маглі тую кароўку, якая захварэла, у той жа дзень дапамагчы ёй. Таму і музыканты, і пастухі. Я яшчэ чытаў інфармацыю такую, што, па-першае, такія здольнасці магічныя былі ў жанчын, якія першымі займаліся ганчарствам. Навукоўцы пішуць, што мужчыны пазней пачалі гэтым займацца. Што вось жанчына, як яна жыве на зямлі і таксама можа нарадзіць, як маці зямля, то ёй таксама такія здольнасці даваліся. Яна магла праз вада, будзем казаць, гліна і агонь, яна магла нейкія рэчы закласці ў посуд, напрыклад. Ну, але ж усё роўна лічыцца, што мужчына-чараўнік, ён больш моцны за жанчыну. Так, я і сустракаўся, ведаеш, у гэтых мужчын, калі гаварыць пра сучасны стан, у іх даволі моцныя сем'і і даволі шмат сыноў, таму што гэта трэба перадаць. А перадавалі, дарэчы, таксама цікава? Так, перадавалі. Таму што, а як, гэты дар, ён пераходзіць з рода ў род. Ну, наколькі я ведаю, перадавалі як, што чараўнік павінен быў залезці ў падпечак, калі ўжо адчувае, што ён ўсё канае, так. І ён працягваў адтуль руку, і сын павінен быў схапіць гэтую руку, і ў гэты момант якраз і адбывалася перадача інфармацыі, уся гэтая моц, і потым там у страшэнных муках нават столь разбіралі. Так, і не ведалі, што, куды ён там з гэтага падпечка потым дзяваўся. Розныя расказваюць.
Ну, ведаеш, калі я сустракаўся і з бабулямі там дапытваўся, як што адбываецца, яны пра рознае расказвалі. Нават гаварылі пра тое, што пчаляры, тыя, якія займаюцца пчоламі і, будзем казаць, ладзяць усё, што з мёдам датычыць, яны таксама мелі вось дачыненне да нейкай магіі. І ёсць нейкая інфармацыя пра Віцебскую область, нейкі цід быў, такі калдун ці знахар, у якога па 200 або там, можа, і па 600 чалавек у год лекаваліся. О, гэта ў якія часы? Не сённяшнія? Не сённяшнія. Таму гэтыя здольнасці, бачыш, яны маглі быць не толькі у, будзем казаць, нейкіх калдуноў, знахараў, яны маглі быць у звычайных, ну, на наш погляд, людзей. А яшчэ кажуць, што і жанчыны, проста жанчыны, таму што яны маглі нарадзіць дзіця. Гэта ўжо магія? Яны ўжо ведалі, нейкія здольнасці былі ў іх вось размовы з дзіцем і гэтак далей, там даволі шмат. На жаль, тэкстаў, якімі, напрыклад, таму што калдуны маглі зрабіць і добра, і кепска табе. Ну так. Яны, калі трэба, калі заказ, замова была. Таму ставіліся да іх з павагай. Ну так, так. Наколькі я ведаю, нават калі там якое вяселле было, то чараўніка сажалі на такое месца пачэснае. Так. Бо трэба было задобрыць. У чырвоны кут. Ну, а тут зразумела, таму дзіўна, што... чырвоны кут, святое месца у яго чараўніка. Але яго не на сам кут сядалі, але недзе каля кута. І тут, на мой погляд, цікава тое, што людзі кажуць, калі не было дзяцей, то гэта некая божья кара або вось тая магія, якая адбылася на вяселлі. Ну, глядзіце, мы пакуль што наразаем нашае мяса невялічкімі кавалачкамі. Яго трэба будзе адсмажыць. Так, а у нас ёсць яшчэ гарох. Гарох, ну, я думаю, што ўсе ведаюць, што яго трэба ўсё ж такі падрыхтаваць загадзя. Таму ён у мяне ночку пастаяў. Потым прыкладна хвілінак 30 я яго ўжо адварыў, каб ён у нас быў вельмі хутка прыгатаваўся. Так, афрыканская штука ў руках зноў. Ну, трэба паглядзець. А што за дрэва такое? Нейкая порастая? Ну, гэта не дрэва, нейкая расліна такая. Это расліна такая. Ну, ёсць калімбы розныя, ёсць жалезныя. Это калімба? Калімба. Можна падстроіць, але зноў-такі гукі, калі гукі чароўныя, і калі іх загнаць у нейкі такі сэмпл, яно гадзіну будзе, то мы таксама з табой будзем нейкай медытацыі, або гэта атрымаецца нейкі гіпноз, таму што, зразумела, гукі, яны чаруюць чалавека, ёсць шмат інфармацыі, як гукі ўздзейнічаюць на здароўе чалавека. Але далёка не трэба хадзіць, нашы бабулі, дзядулі спявалі песні, шапталі розныя замовы, што зноў-такі ўздзейнічае на біяполе чалавека, на яго здароўе, таму. Трэба пасаліць. Вы ж любіце, каб нармальна салёна Ну, была. а соль абярэг, зноў, што не возьмем у рукі. Абярэг, соль абярэг. Так, і перчыку. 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 Ось так, паперчыць. Яшчэ, ну, возьмем такую хмельку-сунельку. Ось так. І каб размягчыць наше мяса, не абавязкова карыстацца воцатам, уксусам, можна проста дадаць звычайнай гарчыцы. Ну і крыху мы плюхнем алею сюды. Так. Адразу сюды. Ну і памасіруем. Перамяшаем усё гэта. Падвалдайскі званочак. Ну так. А яшчэ чаму метал? Таму што лічыцца, што нашы кавалі таксама мелі здольнасці магічныя. А самае цікавае тое, што калі каваль і браў сабе жонку, пра якую гаварыў, што яна займаецца глінай менавіта, ганчар, так? Всё, гэта... Самая моцная была сям'я, у іх атрымліваліся самыя здаровыя дзеці, таму што, ну, па-першае, ён якраз звязаны з агнём, ён як гэты самы Праметэй. І жоначка. Таму вось такія былі пары, якія адзін аднаму дапамагалі ў жыцці і дапамагалі людзям, па-першае.
Так, зараз мою руки и будем закидывать наше мясо на пательню. Так, ну что, сябры, мы отправляем нашу яловичину на пательню. Яка вже шкварчить і чекає. Так. І зараз треба нам насячи ще цибульку. На, вот ось поболее такую возьмем. Так. Мясо хай тут шкварчить. Нагадую, гэта горох. Тому що пакуль стаялі, ось у нас уже тут поглядає наша здимочна група і каже, що гэта кукуруза. Гэта не кукуруза, гэта горох. Просто яны і люблять кукурузу. Ну, я працягваю трошки, взяв у руки копыта. Речі, знов таки магічний музичний інструмент. Усе, що, до речі, стукає, грукає, відганяло нечистиків. І хочу додати, що яшчэ лірнікаў або нейкіх старцаў, іх называлі Божий чалавек, жабракі, яны зноў-такі дапамагалі людзям, да іх звярталіся, таму што зноў яны вандравалі, шмат усяго чулі, шмат чаго ведалі, запаміналі, таму што ў той час мабільнікаў не было, і запісаць нейкія рэцэпты было складана. А яны былі, відаць, такія людзі, здольныя да таго, каб гэты весь матэрыял запомніць і потым дапамагаць людзям. І да іх звярталіся з павагай. Калі жабрак прыходзіў у хату і прасіўся пераночыць, трэба было яго пусціць. Так, таму што, ну, па-першае, ніякіх газет не было, каб гэта нейкую інфармацыю так, навіны. Ну, навіны ён распавядаў. Амаль тэлебачанне. Прыязджала. І пачаў як дыктар. Работнік клуба. Таму што мог і заіграць нешта на ліры, распавесці. Ну, а больш інфармацыі якраз і бабулі распавядалі, хто памятае, што яны маглі лекаваць. Жабракі. Так. Таму ён таксама як калдун, знахар, варажбіт і гэтак далей. А яшчэ вось цікава, распавядала адна бабуля, што пазашлюбныя дзеці, якіх называлі багданчыкі, богам даныя. Пазашлюбныя. Яны зноў-такі атрымлівалі гэты дар варажбіта. І іх вельмі хацелі пахрысціць кум і кума. Ну, гэта, значыцца, сваякі, так? А мо і незнаёмыя людзі. Таму што лічылася, што куму і куме ў гэтым моманце вельмі ўсё это пашчасціць і добра будзе іх жыццё. А гэтыя богам даныя, бачыш, яны зноў атрымлівалі нейкі дар і маглі што таксама быць знахарамі, калдунамі, маглі лячыць, маглі дапамагаць людзям. Ну, я вось ведаю яшчэ, што у чараўнікоў не вельмі былі такія добрыя стасункі з паляўнічымі. Бо паляўнічыя знішчалі, ну, звяроў, жывёл, а чараўнікі ведалі замовы. Так, а чараўнікі апякалі тых жа зайцоў. Ну-ну. Вось, і таму, а гэтыя ж іх знішчалі. Так. Таму паляўнічыя чараўнікі гэта ворагі. Закіну пакуль цыбульку. Зверху. Хай яна тут пабудзе. А я адразу, пакуль там мяса наше шкварчыць, ужо пачну рыхтаваць да бутербродаў нашых з прыпёкам. Ну, вось той самы прыпёк. Ты сказаў пра паляўнічых, а матуля моя распавядала, што яе бацька, мой дзед Томаш, ён і паляўнічым таксама быў, таму што 14 дзяцей трэба было іх нечым карміць. Дык вось ён ставіў якраз нейкія сілкі на зайцаў, а бабуля іх шкадавала, гэтых зайцаў. І яна чытала, а што чытала, вось я не ведаю, і зайцы не пападаліся, а Томаш прыходзіў і злаваў. Таму, бачыш, мне здаецца, што такая бытавая магія, яна існавала, але людзі, ну, не гаварылі, што яны там усе знахары, ці ўсе калдуны, ці ўсе варажбіты. Мне здаецца, што гэта было і ёсць, ці спатрэбілася табе, ты выкарыстоўваеш, а не трэба, не выкарыстоўваеш. Ну, але ж і шкоды таксама чараўнікі рабілі. Вось як яны так маглі, не ведаю, сумяшчаць у сябе і чорнае, і белае, Таму што ёсць і дзень, і ноч, зразумееш? Ты павінен ноччу спаць, а ён, можа, і не хоча спаць. Яны розныя рабілі, і заломы на жыце, тое, што я ведаю, і падкладалі ў жыта
наприклад, вугельчик, каб чалавек згарэў, падкладалі яечка пабітае, каб абяднеў. Таму што якраз цэлае менавіта гэта ўсё добра, сям'я і быт. Ну і надоі у каровы ж маглі таксама адабраць. Ну тут больш жанчыны. Жанчыны. Тут трэба іх трошкі раздзяліць, што мужчыны былі, відаць, больш моцныя. Яны больш працавалі са стыхіямі. Маглі нават некую буру вызваць. І град. І град. Адна бабуля распавядала, што чараўнікі нават маглі ваўкоў наслаць, каб коней это загрызлі. Ну, гэта, відаць, моцныя. Тут невядома, трэба ж з кожным размаўляць, чаму яны так робяць. Ну, так. Але, відаць, гэта нейкая, як сёння ў інтэрнэце праграма, табе даецца нейкая праграма па жыцці, ты павінен яе выканаць. Калі ты яе не выконваеш, ты сам хварэеш. Глядзіце, мы сюды пасеклі одну цыбулю. Зараз нам патрэбна што? Убіць сюды 3 яйкі. 3 яечки. Оп. Это мы перемешаем позднее. Зараз яшчэ трэба натерці нам сыр на крупную. Ну, вось, грамм 100 будзе дастаткова. Ну, вось, музычны інструмент, але не беларускі, а зрабіў беларускі майстар. Ай, адкуль? Вот тут уже. Амерыка, Америка. індзейцы. Америка. Так, а зрабілі, хлопец зрабіў, які жыве недалёка тут, каля Мінску. Ну, зноў-такі, вось розныя гукі музычных інструментаў, розныя, будзем казаць, ноты, вышыня гэтых нотаў, вібрацыя і, на жаль, той, будзем казаць, акадэмік або прафесар зусім недавно памёр, Пётр Гараю. Я захапляўся яго размовамі пра тыя вібрацыі, пра тарсённыя паля, як гэта ўсё працуе, як уздзейнічае на чалавека. Зараз, глядзіце. У нас 3 яйкі, сыр, цыбуля. Трэба зноў-такі Зноў перцу. крыху перцу дадаць. Ну, солі крыху, таму што сыр і так салёны. І трэба ўсё гэта проста перамяшаць. Варганчык пайшоў, да? Не, дрымба по-беларуску. Дрымба, а, дрымба. Ну і зноў-такі у мяне былі музейшчыкі, яны дрымба. заспрачаліся. Адзін кажа, што не можа быць 11 стагоддзя, што ў раскопках знайшлі толькі 15 стагоддзя. Таму хто што распавядае пра гэты інструмент. Але мне здаецца, ён пашыраны па ўсім свеце. Цікава тое, што калі гук дадаеш свой голас, Можна адразу і спяваць. Чажок маркавы, чажок маркавы, чажок. Так, ну замес зрабілі, трэба перамяшаць нам наше мяса. Якое ледзь не згарэла. Ну што, трэба нарэзаць нам яшчэ наш батон. Так, колькі нас тут? Раз, два, 5 чалавек, калі што нас тут знаходзіцца. Бачна толькі... Калі падарожны не прыйдзе. Ну так, трэба ж будзе і сустракаць. Вось, а я чытаў, што як надоі, то... Ну, жанчыны, дарэчы, сапраўды, чараўніцы, яна сядала пад барану, ставіла барану на сцяну. Даіла яе быццам. Так, так. І пад барану, быццам гэта карова, і рабіла рухі, вы там доеце, і тады пра якую карову падумала, у якіх гаспадароў, у той каровы і ўсё, і малака не было. няма. А я ведаю, як гэта ўсё назад вярнуць. Но... Трэба ўзяць цадзілку, праз якую цадзілі малако, і варыць з зеллем, але трэба ведаць якое. І ведьме... А пра зелле я вам не скажу. І ведьме стане вельмі дрэнна. Але ведаеце, мы нічога не ведаем пра, будзем казаць, магічныя дзеянні, таму што ў нас атрымліваецца добрая ежа. Але мы проста павінны нешта распавядаць пра фальклор, пра абрады, пра святы, пра тую магію, якая існавала і існуе зараз, таму што тое, што адбываецца, і тое, што гучаць нейкія музычныя інструменты, якія прыехалі з далёкіх краін менавіта на гэтай зямлі, тое, што ты робіш, гэта зноў-такі тая, будзем казаць, магія. Таямніцы і магія. Таямніцы, так. Так, ну што, глядзіце, мы зараз зробім з вами наступнае.
мы наше мясо, наш горох, я вот горох так пазней, наше мясо перекладем сюда у рондель, у кастрольку, а потом додаем сюда уже горох и треба будет еще порубить нам гэтые томаты. Так, перекладаем наше мясо сюда. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Из рога всего много. З рогу всього много. Так, засипаємо горох, не кукурузу, горох. Жовтенький. Горошек уже нагадує, що він попередньо, ну, амаль що до готовності. Одварений. Так. Так. Засипали. Ну, а тепер можна одразу ось гэты сок. Глядзіце, ну, гэта томати, які ви у власному соку сюди заливаємо. Заливаем. Ну и треба просто, зараз я думаю, что все ж таки, Здимать шкурку. ну так, навошта яна нам так Ти потрібна. як веселей було. Ну, каб уже залетала, так залетала. А ще цікаво, ведаєш, я глядел национальное географичное, так? И там показывали некое такое племя, я не ведаю, яких знайшли, і вельми простые мелодии. И когда до их приехали этнографы и фольклористы, они кажут, мы вам ничего не покажем, потому что то, что мы ведаем, от этого може наш там вождь померти. О. Ну, они вельми просили, казали, ну, хоть что-то покажите. Ну, заспевали песню, ну, миновито наша веснянка, агу весна. Я еще и посмеялся, думал, там некие такие, не, ничего, пригожая мелодия, все. Усё Ведаешь, просто, да? вождь захворел. Захворав? Их не отпускают, скажут так, покуль он не очуняє, будете тут. Сядзіце, караульце. Сядете тут. Ну, яны уже пошли до другого, кажуть, а що робити? Ну, кажу, ну, треба на музичних інструментах. Знов таки некі взяли, може, навіть неку травинку там, ці камишинку. І, ну, вельми просто така мелодія, але вельми довго грали. І ось вони сидять у этой палаці, бідні, чекають. Коли очуняє вождь очуняє, і каже, тільки ви нікому це не розказуєте, нікому не показуєте, тому що знову Усім розказали, усім показали. Ні, вони зробили лепше, вони підложили електронну музику. Яны приехали а там, до речі, гэта былі музыкі з нейкай студыі аўстралійскай, і яны падклалі гэтыя найгрышы на музычных інструментах, і гэта ўжо песню вельмі такую, будзем казаць, закадзіраваную. І ўжо гэта выклалі ў інтэрнэце. І студыя адразу там атрымала вялікія грошы за гэта, што яны знайшлі. То колькі наших бабуль ведае песень, колькі наших дзядоў грае на розных музычных і гралі на розных музычных інструментах. Чаму гэта зноў не зрабіць такой падкладкай з электронікай, не зрабіць нейкія праекты? Это зноў такі, калі вам гэта цікава, ж можаце музыкі гэтым займацца. Ну, у нас ёсць, конечно, у Беларусі праект, напрыклад, Шума. Шума. Не, але там менавіта выкарыстоўвалі... Я лічу, што гэта ўвогуле самы круты зараз такі электронны этнічны праект. Ну, на жаль, ён адзін такі вядомы, а павінны быць 20, 30, 40, 50. І я зноў-такі за тое, каб у гэтых праектах былі аўтэнтычныя спевакі, не маладыя. Таму што там некі іншы дух. Але зразумела, што тое, што выкарыстоўваюць і спяваюць нашы дзяды і бабулі, вельмі складана падкласці пад нейкі рытм. Таму што у іх сваё было, некае сваё адчуванне часу. Ёсць песні, якія вельмі павольна спяваюцца, а калі мы іх падкладаем пад рытм нейкі, яны ўжо трацяць тую магію, якая была. Ужо няма, да? Ну, але можна рабіць эксперыменты. Як сёння робіць гэта Сяржук Маркаў у праграме «Еш». Пакуль не запяеш. Так, сябры, ну што, адпраўляем. Будзе такое прыгожае, жоўценькае, чырвоненькае. Вясёлка атрымалася. Так, зараз гэта трэба перамяшаць. Перамяшаць. Ну, вядома, што сок ад таматаў, амаль Мексіка атрымліваецца. Можна браць нейкую ляпёшку і рабіць гэта, як там,
Буритас. Бурита. Белорусская буритас. Буритас. Так. Ну і ми гэта паставім зараз на патыльню, але яшчэ можна, канешне, дадаць сюды. Так, ой. Рому. Ну, калі буритас. Який там напой був? Не, можна дадаць бульон, але мы зараз яшчэ зробім такую, ну, шкляночку кіпню і дададзім туды, каб ужо весялей там все шкварчэла і тушылася. Ну што, сябры, мы залілі кіпень у наше мяса з гарохам і з таматамі, і зараз будзем рабіць нашы буцерброды з прыпёкам. Для гэтага што нам трэба? Вось у нас ёсць той самы прыпёк, да? Сыр, яйкі і цыбуля. І што мы робім? Глядзіце. Трэба ўзяць вось гэтую лустачку нашага батона. І вось так намазваем. Так. Намазалі. Наступны бярем. Ой, шмяк. Вось мне заўжды жонка кажа, ты што, не можаш вось паднесці? Каб паўсюль не ляцела па ўсіх баках. Так і зраблю. Паслухаюся. Так. Два ёсць. Трэці. Так. Три. Чотири. Нехто спалохався. Так. Не, это уже слюна пошла. А, все, да? Заляцела в інструмент. Так, ну вось такое чараўніцтва у нас адбываецца. Зноў-такі, усё вельмі проста. Абсалютна простенько. Ну, калі не лічыць, што мы маем капыта і маем ялавічыну. Так, все вельмі проста. Ну, вось такое, ну, я думаю, што можа абсалютна кожны зрабіць. Без мяса. Без мяса. Ну, гэта перад пастом, пасля Ну. масленкі якой. Так, сапраўды. Так, ну і все. І зараз вось гэтым якраз бокам, дзе ў нас вось гэтай начыне, гэты прыпёк, вось гэтым бокам трэба пакласці на патэльню. Ідзем закладаць. Ну, давайте. Пагнали. Шлёп. Ось так. Ось так. 3 штучки мы уже заклали. І зараз трэба, каб там все схапіўся гэты прыпёк, і потым трэба перавярнуць і пазалаціць з іншага боку. Ну, пакуль што можаце паглядзець, гляньце, як тут у нас усё бурбуліць. Ну што, давайте пераварочваць наши бутики. Бутики, бутеры. Оп. Прыгожа. Осень. Ага, той самый прыпёк. Хоп. Глядзіце. Хоп. Все. І зараз просто трэба падсмажыць з іншага боку, каб быў таксама такі залацісты. І наши бутерброды з прыпёкам ужо будуць гатовыя. Настаў той самы момант, калі ўжо трэба спрабаваць, частавацца. І будзем адразу браць нашу... О, якая пара пайшла. Глядзіце, і бутербродзікі нашы з прыпёкам таксама гатовыя. Будзем раскладаць. Оп. Гляньце. Як прыгоженька. Да, все, хочется пробовать. Хочется уже? Так, ну, хопить, так? Я думаю, что можно лыжками. Ну, давай Правда? попробуем. Так, лыжечками. Ну что, смачно есть. Смачно есть. Так, ну давайте, поехали. Одразу не заспяваю, то треба все есть. Головне, горох
кажуть, треба увесь проживаць, не глытаць, а жевать. Хто хоча, можа дадаць больш спецый, яшчэ, каб было такое, ну, востренькое. Адразу прапаную вось так, Иванович. Бярем яшчэ одну спробу вось так. І мы не будем здзекавацца. Не. Гатуйце. Усё лёгка, абсалютна проста. Смачна есці і ўсяго самага найлепшага добрага. До побачення.